Вы пытаете, мы отказываем. Что отбывается у Беларуси и свете? Вы посмотрите, сколько сегодня уже людей больных. И все хуже и хуже. И если не закрыть все, на данный момент ситуация будет с каждым днем ухудшаться, это очевидно. Галоўныя тэмы, каментары з месца падзеяў, ацэнкі экспертаў. Беларусь всегда... Ничего у нас нет, не происходит. Но в результате вот что получается. Мы працуем, каб вы маглі ведаць, калі мы не можам выходзіць у эфір са студыі, працуем праз інтэрнэт. Белсад-Зум. Ужо амаль 1500 асобаў, інфікаваных каронавірусам, афіцыйна зарэгістравалі ў Беларусі. Прырост цягам толькі апошніх сотняў склаў неверагодны 40%. Вітаю вас, гэта Белсад-Зум, у студыі працуе Ігор Пулей. Улады Менску прынялі каранцінныя захады, хоць пакуль не поўныя, частковыя. Пра гэта пагаворым з маёй калегай, карэспандэнткай Настай Кахановіч, якая з самай раніцы размаўляла з жыхарамі сталіцы. І вось вядома, што ў Менску зачыненыя ўсе чытальныя залі, не будзе ніякіх ні кірмашоў, ні выставаў. Вось гэта і ёсць той пакет захадаў, які прыняў Менгарвыканкам. Як да гэтага, Наста, паставіліся жыхары сталіцы? Ну, перш чым размаўляць пра тое, як паставіліся жыхары, я хочу трошачкі гледачам патлумачыць, што рашэнне Менгарвыканкама не той дакумент, які можа рэгуляваць нейкую адміністратыўную адказнасць. То бок это хутчэй, ну, там няма ні слова пра тое, што будзе, калі, груба кажучы, сёння ці заўтра хтосьці з кавярняў захоча правесці банкет ці нейкія памінкі, ніякіх санкцыяў і гэтак далей. У нас адміністратыўная адказнасць рэгулюецца там законам, в прыватнасці кодексам адміністратыўных правапарушэннях, яе могуць устанавливаць дэкрэты указ прэзідэнта. Наколькі я ведаю, сёння на правабай нічога такога апублікавана не было, таму нейкія санкцыі за тое, што хтосьці, груба кажучы, правядзе памінкі, пакуль што не будзе. Калі казаць усё ж такі пра жыхароў сталіцы, то як яны адрэагавалі? Ці яны пагаджаюцца з гэтым? Як яны гэта бачаць? Ну, жыхары збольшага станоўча. Все разумеюць сітуацыю, все бачаць, все чытаюць навіны за мяжой, што адбываецца ў нас. В прынцыпе, все згодны. Некаторыя кажуць, што мусяць быць больш строгія меры, некаторыя пагаджаюцца і на такія меры, але большасць людзей таксама кажуць пра тое, што адказнасць за здароўе на кожным канкрэтным чалавеку. Ніхто не думае пра сацыяльную адказнасць. Мне яшчэ вельмі цікава было даведацца пра тое, ці гэтыя захады былі прынятыя своечасова, ці, напрыклад, жыхары сталіцы не лічаць, што улады крышачку з гэтым спазніліся. Ты раніцай выйшла на менскія вуліцы і запыталася пра гэта менчукоў. Давай послухаем их адказы, пасля чаго працягнем нашу размову. В принципе, все, что делается сейчас правильно, но уже следует вводить какие-то более серьезные меры. Своечасово, я думаю, надо предостеречься, весь мир предостерегается от этого. Надо немножко поберечься, массово нет. А так вообще на улицу надо выходить, свежим воздухом дышать. Вы посмотрите, сколько сегодня уже людей больных. И все хуже и хуже. И если не закрыть все, на данный момент ситуация будет с каждым днем ухудшаться, это очевидно. Я думаю, своевременно, потому что если, скажем, еще немного с этим помедлили, было бы уже действительно поздно. Каждый человек должен сам для себя определять. Я, например, без бассейна не могу жить, и как? И я думаю, что больше шансов заразиться где-нибудь на улице, чем в бассейне. Я вот работаю на фристайле, людей очень мало ходит, боятся люди, поэтому их лучше закрыть. Все вот эти спорткомплексы, боулинги, бильярды, все это лучше позакрывать там, где раньше масса людей было. Все идет своим чередом. Кто боится, тот болеет. Болеет тот, кто позволяет себе болеть. Ну, я таксама хочу дадаць, што чытаў вельмі шмат каментароў у навінах, у інтэрнэце, і людзі па-рознаму ўспрымаюць. Некаторыя нават жартуюць, што яшчэ 2 тыдні таму ўсё, што ім прапанавалі ўлады, гэта баня, трактар і козачкі. Зараз хоць нейкія захады прынятыя, можна хоць на нешта спаслацца. Але з аднаго боку, вось зачынілі умоўна чытальныя залі, нельга праводзіць памінкі, нельга рабіць масавыя вяселлі. З іншага боку, адчыненыя ўсе спартовыя
цэнтры, то бок можна пайсці ў басейн, нават 100 асобаў можа зайсці ў басейн, і як бы тут ніякай перашкоды няма. Вось як на гэта людзі рэагуюць? Ці няма тут нейкай вось такой падвойнай маралі, падвойнай, не ведаю, правілаў падвойных? Ну, акурат мы сёння былі каля спартовага комплексу, аднаго з буйных у цэнтры Менску. Там людзі, канешне, відавочна, што людзі альбо шлі адтуль, альбо шлі туды, і відавочна, што яны супраць таго, каб зачыняліся гэтыя аб'екты, і вельмі шмат людзей сказала, што як бы заразіцца прасцей на масавым мерапрыемстве, чым у басейне. Такі адказ мы таксама пачулі. А супрацоўніца, дарэчы, гэтага спартовага комплексу сказала, што вельмі мала людзей, вельмі паменела, і таму лагічна было бы пазачыняць гэтыя ўсе спартовыя аб'екты. Ну вось аб'ектыўна таксама на вуліцах сталіцы менш людзей. Заўважна гэта, адчуваецца. Вось ўсё ж такі вельмі шмат хто з нашых гледачоў не мае магчымасці даведацца, як яны ў Менску. Ці ты, калі параўноўвала, як бы ты параўнала, як ты ўспрымаеш вось гэтую колькасць людзей, якая была на вуліцах, умоўна, месяц таму і зараз? Так, відавочна, што людзей стала меней. Корак з раніцы стала меней, это просто вельмі заўважна. І вельмі шмат людзей, я бы так ацэніла, палова ці нават большая палова, 60-70%, яны ходзяць у масках. Вось это мае асабістыя назіранні цяпер. Дзякуй, Наста, вялікі за тое, што працавала ў Менску. Я думаю, што мы будзем з табой далей злучацца, будзем высвятляць, як развіваецца сітуацыя. Наста Каханович, карэспандэнтка Белсату з Менска, была з намі на сувязі. А цяпер вашай увазе кароткія навіны, якія тычацца эпідэміі ў Беларусі ды свеце. У Беларусі налічваюць ужо амаль 1500 хворых на каранавірусную інфекцыю. За апошнія сотні прырост склаў 420 асобаў. Агулам жа ад наступства ковіду-19 памерлі, паводле Міністэрства аховы здароўя, 16 чалавек. Сярод тых, хто на стацыянарным лекаванні, больш за 50 асобаў патрабуюць штучнай вентыляцыі лёгкіх. Урад Беларусі не абвяшчае каранціну, аднак уводзіць самаізаляцыю. Парушальнікам рэжыму пагражае штраф і нават крымінальная адказнасць. На самаізаляцыю мусяць перайсці асобы, у якіх выявілі каранавірус, калі яны ёсць кантактамі першага ўзроўню, ці калі прыехалі з краінаў, у якіх зарэгістраваны выбух ковіду-19. Рэжым гэткай ізаляцыі будзе дзеяць 2 тыдні, альбо ўвесь час, калі ў чалавека назіраецца адзін з сімптомаў хваробы. Асобам у самаізаляцыі нельга пакідаць жытла, дазволена толькі выносіць смецце, а таксама хадзіць у аптэку і найбліжэйшую харчовую краму. Міністр аховы здароўя Беларусі Владзімір Каранік спадзяецца, што пік каранавіруснай эпідэміі прыпадзе на канец красавіка, пачатак траўня. Пра гэта ён заявіў, адказваючы на пытанні дэпутатаў Палаты прадстаўнікоў. Таксама паводле міністра існуюць 2 варыянты спынення эпідэміі: страта ковідам-19 вірулентнасці і выпрацоўванне калектыўнага імунітэту. Адметна, што яшчэ 31 сакавіка Александр Лукашенко заяўляў, нібы ў Беларусі ўжо мінуў пік эпідэміі. На той момант у краіне налічвалася 152 выпадкі захворвання на коронавірус. 1,5 мільёна захварэлых па ўсім свеце, амаль 90 тысячаў памерлых. Такія звесткі адносна эпідэміі коронавіруса апоўдні 9 красавіка прыводзіць універсітэт Джонса Гопкінза. Найбольшую колькасць захварэлых назіраюць у ЗША. За сотні тут памерлі амаль 2000 асобаў. Цяпер краіна займае 2-е месца ў свеце паводле ліку ахвяраў коронавіруса пасля Італіі. А з намі на сувязі знаходзіцца дырэктар аналітычнага цэнтру ІСТ і аўтар дакладу пра развіццё і наступствы сітуацыі з пандэміяй у Беларусі Андрэй Елісееў. Добры дзень. Добрый день. Першае пытанне. Вось вельмі шмат хто і ў Беларусі, у медыях і на вуліцах, нават у размовах з людзьмі, параўноўвае Беларусь да Швецыі. Маўляў, паглядзіце, у іх таксама не ўведзеныя моцныя каранцінныя захады. І гэта не нейкая беларуская вось такая выключная сітуацыя. Мы як бы таксама базуемся на досведзе іншых краінаў. Мы не нейкая ізгоі ў гэтай ва ўсёй сітуацыі. Ці ёсць тут нейкая лагічная памылка ў такім меркаванні? Параўнанне са
Швецыі няслушная, бо Швецыя, у адрозненне ад Беларусі, хоць і не ввела карантынныя захады, яшчэ каля 3 тыдняў таму прыняла цэлы шэраг сістэмных захадаў на абмежаванне міжчалавечых кантактаў. Гэта і забарона масавых мерапрыемстваў, закрыццё навучальных устаноў, апрача пачатковых школаў, гэта і рэкамендацыі самаізалацыя людзям з сімптомамі і розныя захады на дыстанцыянаванне, хай то не карыстанне грамадскім транспартам, пераход на дыстанцыйную форму працы з дому і так далей. То бок Швецыя, у адрозненне ад Беларусі, даволі даўно прыняла сістэмныя захады і правяла вельмі якаснае інфармаванне насельніцтва пра важнасць скарачэння да мінімуму міжчалавечых кантактаў. Гэта тое, што не зрабіла Беларусь. Вось, а калі Беларусь параўноўваць да іншых суседзяў, там умоўна да Расіі, Польшы, яшчэ нейкіх краінаў, як выглядае сітуацыя з развіццём пандэміі? Таму што яшчэ некалькі тыдняў таму Александр Лукашенко казаў, што мы з'яўляліся на піку. Сёння 1500 інфікаваных у Беларусі, і бачна, што мы далёка ад гэтага піку. У нас нейкая свая дарога, ці мы абсалютна выглядаем так сама, як іншыя краіны свету? Трэба з асцярожнасцю параўноўваць лічбу ў розных краінах, бо краіны ўступілі ў розны перыяд часу ў эпідэмію, знаходзяцца на розных яе стадыях. Але калі паглядзець развіццё эпідэміі у краінах, скажем, суседніх з Беларусю у апошнія дні, то абсалютна відавочна, што ў Беларусі лічбы нашмат вышэйшыя. Калі мы паглядзім балтыйскія краіны, Літва, Латвія, там апошнія дні, там, скажем, возьмем 4-5 дзён, ідзе павелічэнне колькасці выпадкаў коронавірусу ўсяго на некалькі адсоткаў, на 3-5 адсоткаў. У Польшчы гэта крыху вышэй 10-10, у Расіі, Украіны 14-16, але нідзе з суседніх краінаў няма, як у Беларусі, павелічэння на 20%, ці як у апошні дзень на цэлых 40. То бок бачна, што ў Беларусі эпідэмія в апошнія дні разганяецца ў разы хутчэй, чым ва ўсіх суседніх краінах. Ці гэта вось не ёсць вынік таго, што беларускія ўлады крышачку запозна зарэагавалі на гэта ўсё? Таму што захады ўсё ж такі прынятыя. У Менску, напрыклад, поўная забарона на масавыя мерапрыемствы, вяселлі, памінкі, зачыненыя чытальныя залі. У той жа час працуюць, што праўда, вся спартовая інфраструктура, то бок у басейн можна схадзіць. Ці гэтыя захады былі не прынятыя не запозна, і ці яны таксама дастатковыя ці недастатковыя, вось тое, што зараз робяць улады? Гэтыя захады былі прынятыя запознена, і яны дагэтуль не сістэмныя. Дагэтуль няма якаснага інфармавання насельніцтва. Справа ў тым, што можна прымаць нейкія пастановы, але калі яны не даносяцца да людзей, у тым ліку па дзяржаўным тэлебачанні ў прайм-тайм, то частка людзей проста пра гэта не ведае. І зараз назіраецца карціна, калі беларускія дзяржаўныя тэлеканалы наадварот праводзяць такую інфармацыйную палітыку, якая показвае рызыкі ад эпідэміі меншымі, значит, высмейваецца коронавірус, высмейваецца нейкая паніка, захады, якія прымаюцца в іншых краінах. Вядома, што тыя людзі, якія не маюць альтэрнатыўных крыніц інфармацыі, яны на іх гэта вельмі ўплывае. І тыя захады, якія вы згадалі зараз прынятыя ў Менску, вядома, іх можна было зрабіць раней. Беларусь яна мела пэўны некалькі тыдняў часу ў запасе, бо эпідэмія стартавала тыднямі пазней, чым у некаторых паўднёва-еўрапейскіх краінах. Таму вельмі добра, што гэтыя захады прымаюцца зараз, але яны дагэтуль не так шырокія, якія маглі быць, не такія сістэмныя, і пагэтуль інфармацыйная палітыка вельмі кепская. Андрэй, скажыце, вось базуючыся на тым дакладзе, які вы зрабілі, там я ведаю розныя сцэнары, але колькі ў выніку можа быць у Беларусі захварэўшых і колькі ахвяраў можа быць гэтай пандэміі? У сваім дакладзе я прыводжу в асновы міжнароднай групы навукоўцаў, якія зрабілі матэматычнае мадэляванне для розных краінаў, і з яе вынікае, што калі ў Беларусі будуць адносна мяккія захады супрацьдзеяння эпідэміі, то колькасць смерцяў можа быць аж да 30 000 чалавек. Калі Беларусь на даволі раннім этапе увядзе больш шырокія захады, якія абмяжуюць міжчалавечыя кантакты на 75%, то прагназуецца колькасць смерцяў каля 1800 чалавек. Галоўная выснова, чым раней, чым шырокія захады вводзяцца, тым большую колькасць чалавечых жыццяў можна захаваць.
Дзякуй вялікі за ваши адказы. Будзем сачыць за развіццём сітуацыі, якія з гэтых матэматычных разлікаў будзе спраўджвацца. З намі на сувязі быў Андрэй Елісеў, дырэктар даследчага цэнтру ІСТ. Дзякуй, да пабачэння вам. Дякую. У Бешанковічах закрытая санэпідэмстанцыя і, хутчэй за ўсё, мясцовы райвыканкам. Усё праз імаверную ахвяру каронавіруса. Белсат даехаў у Бешанковіч, у нас ёсць сведчанні мясцовых жыхароў. Зараз кароткі фрагмент вашай увазе, а матэрыял пра гэта глядзіце а 21 у аб'ектыве. У нас памерла жанчына, якая працавала на санэпідэмстанцыі, было 57 гадоў. На маю думку, яны выязджалі шмат разоў на месцы, дзе быў гэты каранавірус. Першыню гэта было, пэўна, некалькі месяц таму на базе Крупеніна, куды размясцілі тых людзей, якія прыехалі з Італіі. Дзясяткі тысячаў беларусаў знаходзяцца зараз па-за межамі роднай краіны. Хтосьці ў Расіі, хтосьці ў Польшы ці іншых краінах заходняй Еўропы. Паўсюдна каранцінныя ўмовы розныя, але што іх аб'ядноўвае, гэта эканамічныя праблемы. Людзі паўсюдна губляюць працу, таму што зачыняюцца офісы, бары, рэстараны. Людзі застаюцца без працы. У такіх умовах і апынуўся мой наступны суразмоўца, які працуе у Польшы, Дмітрый. Добрый дзень. Дмитрий, я ведаю, что вы працавалі ў Варшаве, что зараз у вас гэтай працы фактычна нема. Да, это правда. Я, в принципе, считаю, что я работаю до сих пор в Варшаве, и я не уволен со своего места работы. То есть я продолжаю работать, но фактически сейчас работы никакой нет, потому что я работаю в таком клубе-кафе. Это такой формат более социальный клуба. И с 12 числа все массовые мероприятия в Варшаве отменены, в том числе и какие-то вечеринки. И, собственно, с того времени я не работаю, не хожу на работу, но считаю, в принципе, что работаю, только нахожусь дома. К сожалению, никакой фактической работы у меня нет. Але таких, як вы, дзесяткі тысячаў. Гэта не толькі ў Польшы, як і казалася ўжо паўсюдна, па ўсім свеце ёсць беларусы, якія апынуліся ў гэтай сітуацыі. Што б вы параілі, якое выйсце з гэтай сітуацыі? Ці ёсць яно ўвогуле? Як сабе даваць рады, калі фактычна страціў працу? Мне помогает, например, мысль о том, что благодаря тому, что клубы закрыты, например, и нету массовых мероприятий, меньше людей могут заразиться вирусом. То есть изначально я даже, по сути, честно говоря, ждал, когда объявят карантин, потому что должно быть какое-то общее решение по этому поводу. Даже скажу так, что меня обрадовало, что разговоры о том, чтобы не проводить массовые мероприятия, проходили еще до того, как было официальное решение. То есть, по сути, как сейчас в Беларуси, наверное, происходит. То есть отмены, вернее, карантина как такового нет, но многие люди уже начинают задумываться о том, что не стоит, наверное, провести этот концерт или не стоит провести эту вечеринку, потому что есть какая-то ответственность. И такая ответственность была в начале всего и в Варшаве. Помагает мне в гэтай сітуацыі, напрыклад, не ёсць выйсцем, вяртанне ў Беларусь можа перачакаць гэтыя часы, ці гэта дрэнная ідэя? Я думаю, в теперешнем положении в Беларуси ситуация похуже, так как никаких мер не введено. Я думаю, что я, по крайней мере, выбрал выход ожидания того, ожидание конца, того, что это закончится. Во-вторых, не знаю, какие-то тоже попытки самому дома справляться тоже с этим, я не знаю, введение такой каждодневной рутины, просмотр фильмов, например, в определенное время, или совместная готовка еды помогает, на самом деле, тоже справиться с этой ситуацией. Звонки друзьям, например, во все части мира, где, возможно, ситуация гораздо хуже, например, чем тоже в Польше, например, или в Беларуси. В принципе, за последнее время много очень контактов, несмотря на то, что дома, но все равно связь остается, и это помогает тоже. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. З намі на сувязі быў Дмітрый, які працуе ў Варшаве гукатэхнікам і які, на жаль, страціў магчымасць паўнавартасна працаваць пасля таго, як быў уведзены карантин. Гэта была апошняя на сёння размова.
На гэтым Белсат Zoom сённяшні скончаны. У студыі для вас працаваў Ігор Кулей. Беражыце сябе і сваіх блізкіх. Добрага вам вечара. Заставайцеся з Белсатам.